Доўга думалі, але ж нарэшце вырашана амерыканскай дапамозе для Украіны быць. Палата прадстаўнікоў прагаласавала за дапамогу Кіеву на 61 мільярд долараў. Гэта не толькі дае надзею на фронце, але і істотна можа усё там змяніць. Ужо працяглы час украінскія вайскоўцы гаварылі пра недахоп узбраенняў. Вашынгтон нібы кажа, дапамога ўжо ідзе. У Маскве разумеюць свой правал на міжнароднай арэне, а за ім можа прыйсці і параза на фронце. Яна ж з грукатам пацягне і канец самога Пуціна. Ні шантаж, ні запужванні, ні пагрозы не дапамаглі. Дэмакратычны свет чакае фіналу, калі галава Алаферна пакоціцца да ног акрываўленай Украіны. Вітаю, тыдзень Сергеем Падсасонным і ў праграме. Смерці катаў. Паміраюць карнікі, якія мелі датычнасць да здушэння пратэстаў 2020-го. Закон бумеранга ці адкіды крывавай прафесіі. Это просто увасабление мерзоты и нечистоплотности мусорской, ментовской. И ему так само дали человека года 2017. Гандаль палітвязням Анджэем Пачобутам? Чаго жадае таварыш Лукашенка ад афіцыйнай Варшавы? І ці візіт Анджелікі Борys да польскага прэзідэнта Анджэя Дуды выпадковы? Jesteśmy gotowi oczywiście na wiele, ale jednak nie na to, aby... Мы гатовыя шмат на што, але не на тое, каб зноў прызнаваць Лукашэнку, каб падтрымліваць ягоную палітыку, забыцца пра тое, што ён саўдзельнічае ў агрэсіі супраць Украіны і задушыў беларускую рэвалюцыю. Тут польская пазіцыя не мяняецца ўжо некалькі гадоў. Азіяцкая гульня рэжыму, стаўка на супрацу з Кітаем, а таксама неанансаваны візіт лукашэнкаўскіх дыпламатаў у Паўночную Карэю. Гэта жаданне Лукашэнкі пастаяць побач з дарослымі дзядзькамі. Бо зноўку, калі мы паглядзім на агучаны спіс восі зла, Кітай, Іран, Паўночная Карэя, гэта краіны з ядравай зброяй. Палітвязні для Лукашэнкі як жывы тавар. Пытанне, каму і за колькі прадаць. На гэтым тыдні ў Варшаву да польскага прэзідэнта прыехала старшыня ліквідаванага рэжымам Саюзу палякаў Анджеліка Борys. А да гэтага асабіста Лукашенка дазволіў Борys сустрэцца з палітвязнем Анджэем Пачобутам. Адкуль такі жэст? Афіцыйная Варшава дэталяў не дае. Анджэй Пачобут на гэтым тыдні за кратамі сустрэў свой 51-шы дзень народзінаў. Журналіст, гісторык, адзін з лідараў польскай меншасці ў Беларусі больш за 3 гады знаходзіцца ў зняволенні. Увесь гэты час Польшча спрабуе дастаць вязня з лапаў рэжыму, але безвынікова. Ці Лукашенка мае нейкую прапанову? Андрэй Сульжыц. Старшыню ліквідаванага рэжымам Саюзу палякаў у Беларусі Анджеліку Борys дапусцілі ў новаполацкую калонію да Анджэя Пачобута. Пра гэта распавяла сама Борys падчас сустрэчы з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам 15 красавіка. Пра што размаўлялі Борys і Пачобут не раскрываецца. Вядома толькі, што згоду на гэтае спатканне даў асабіста Лукашенка. Адпаведна, і сустрэча кіраўніцы Саюзу палякаў у Беларусі з Анджэем Дудам наўрад ці адбылася без ягонага ведама. Reżimowi białoruskiemu, a osobiście... Беларускаму рэжыму і асабіста Александру Лукашэнку важна хоць неяк, хоць мінімальна палепшыць адносіны з Польшчай, а палепшыць гэтыя адносіны без вызвалення Анджэя Пачобута немагчыма. Але давайце памятаць, што тут важнае вызваленне не толькі Анджэя Пачобута. У беларускіх турмах застаюцца ды іншыя грамадзяне Беларусі, Алесь Бяляцкі і іншыя. Рэжым вельмі хацеў бы звязаць вызваленне Анджэя Пачобута з забыццём Польшчай і захадам іншых людзей у турме. Згоды ў Польшчы на гэта няма. Анджэя Пачобута затрымалі 25 сакавіка 2021 года. Ужо больш за 3 гады польская дыпламатыя патрабуе вызвалення журналіста і дзеяча польскай меншасці ў Беларусі. Аднак безвынікова. Можа, цяпер гэты момант наблізіўся? Рана казаць, што это нейкае змякчэнне, пацяпленне, альбо нейкі гандаль захадам. Хутчэй, гэта такія гульні садыста, якія дапускае іншых паказаць, паглядзець на тыя катаванні, на тыя здзекі, якія дыктатар праводзіць з сваімі людзьмі. На прысуд Пачобуту Польшча адрэагавала закрыццём памежнага пераходу Баброўнікі. Рэжым у адказ забараніў польскім перавознікам перасякаць мяжу з Беларусю праз Літву і Латвію. Ці гатовая Польшча цяпер пайсці на саступкі?
Jesteśmy gotowi oczywiście na wiele, ale jednak nie na to, aby... Мы гатовыя шмат на што, але не на тое, каб зноў прызнаваць Лукашэнку, каб падтрымліваць ягоную палітыку, забыцца пра тое, што ён саўдзельнічае ў агрэсіі супраць Украіны і задушыў беларускую рэвалюцыю. Тут польская пазіцыя не мяняецца ўжо некалькі гадоў. Вядома, Польшча, як я падазраю, здольная на невялікія жэсты, такія як розныя абмены для Анджэя Пачобута, але гэта, хутчэй за ўсё, будзе вызначацца ў найвышэйшым урадавым коле нашай краіны. Тым болей, што Польшча мае досвед таго, чым сканчаецца абяцанне Менску пасля гандлю палітычнымі вязнямі. У 2010 годзе, пасля вызвалення большасці вязняў сумлення, Лукашенко прымаў сярод іншых Радослава Сікорскага і абяцаў новую якасць у беларускай электаральнай кампаніі. Мы надеемся, что эти выборы будут лучше, чем предыдущие. Намного лучше. Потому что вы этого хотите. Іронія ў тым, што Радослаў Сікорскі праз 14 гадоў ізноў на пасадзе кіраўніка польскай дыпламатыі. Выбары 2010-го ў Беларусі скончыліся хваляю рэпрэсіяў супраць палітычных апанентаў. Пасля адлігі напярэдадні 2020-х у Беларусі наступіў перыяд дзяржаўнага тэрору, што не сканчаецца і сёння. Спазналі яго і лідары польскай нацыянальнай меншасці. Анджэй Пачобут – сябра незарэгістраванага саюзу палякаў. Публікацыі Анджэя выходзілі ў незалежных беларускіх СМІ і шматлікіх польскіх медыях. Анджэй займаўся, як я сказаў, гістарычнымі даследаваннямі, ушанаваннем памяці гістарычных важных падзей, у тым ліку, ці можа перадусім арміі краёвай, і за гэта ён атрымаў свой прысуд. Гэта абсолютна безглузда, гэта бессэнсоўна, ну, такая сёння рэчаіснасць, такая сёння ідэалогія, такая сёння афіцыйная лінія партыі, скажем так, у Беларусі. Анджэю прысудзілі 8 гадоў, маўляў, за нанясенне шкоды нацыянальнай бяспецы і распальванне варожасці. У абвінавачанні сярод іншага пазначана, што Пачобут у медыях назваў агрэсіяй напад СССР на Польшу ў 1939 годзе. Ёсць такія звесткі, што Анджэя Пачобута хацелі, прапаноўвалі яму, што выпусцяць, калі ён з'едзе ў Польшу, але ён нібыта адмовіўся. І таксама даходзяць звесткі, што ён адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні. А для Лукашэнкі вельмі важна, каб палітзняволеныя, асабліва такія вось значныя фігуры, былі скораныя, каб паказаць іх маральную зломленасць, каб паказаць, што вось яны сталі на калені. Усе 3 гады, 2 з якіх у СІЗА, Анджэй зазнае ціск і катаванні. Яму не перадаюць неабходных лекаў, блакуюць ліставанне, змяшчалі ў памяшканне камернага тыпу ды штрафны ізалятар наваполацкай калоніі нумар 1, якую лічаць самай жорсткай у Беларусі. Андрэй Сульжыц, Белсат. А мы працягваем. У горадні 2 асобы трапілі ў рэанімацыю праз укус кляшчоў. Медыкі заклікаюць пры выяўленні такіх укусаў тэрмінова звяртацца па кваліфікаваную дапамогу. Першыя прыкметы клешчавага энцефаліту – слабасць, невысокая тэмпература, пяршэнне ў горле, закладзены нос. Іншыя падзеі тыдня у нашым аглядзе за 100 секундаў. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская ўзяла ўдзел у саміце міністраў замежных спраў краіны Вялікай Сямёркі ў Італіі. Падчас сустрэчы з палітыкамі Святлана Ціхановская заклікала іх працягваць падтрымліваць беларускую грамадзянскую супольнасць і незалежныя медыі. Абмяркоўвалі таксама праблему палітычных вязняў у нашай краіне і механізмы прыцягнення рэжыму Лукашэнкі да адказнасці. На беларуска-польскай мяжы зноў павышаная актыўнасць мігрантаў, якія спрабуюць нелегальна трапіць у яе развяз. Памежная ахова Польшчы фіксуе і перадухіляе сотні такіх спробаў. Не абыходзіцца і без інцыдэнтаў. У ноч на 19 красавіка кінутым з тэрыторыі Беларусі каменем быў параены польскі вайсковец, што он патруляваў мяжу. Палата прадстаўнікоў у другім чытанні ухваліла законопроект пра змену законаў аб следчым камітэце. Ён пашырыць магчымасці следчых, дазволіць без дадатковага санкцыянавання атрымліваць доступ да інфармацыйных рэсурсаў і сістэмаў з персанальнымі звесткамі беларусаў. Інфармаваць пра гэта грамадзянаў сілавікі не будуць абавязаныя. Міліцыя будзе сачыць за беларусамі яшчэ і на пляжах з дапамогаю беспілотнікаў. Яшчэ адное ноу-хау. Міліцэйскія патрулі змогуць несці службу ў цывільным адзенні. Перамяшчацца будуць у тым ліку на адмысловых роварах і скутарах. Загадкавая смерць у Гомлі. У чацвер там знайшлі мёртвым намесніка дырэктара тэлекампаніі Філ ТВ Андрэя Віннікава, які з першага красавіка лічыўся зніклым без вестак. Адметна, што дырэктар Філ ТВ Віталій Філінскі сёлета ў канцы сакавіка трапіў на сотні нібыта за распаўсюд экстрэміцкіх матэрыялаў. Даносчыца Ольга Бондарова выходзіць на новы ўзровень – прыгатавацца беларускім
дзецям. Прапагандыстка грозіць сапсаванай будучыняй ды заплямленай біяграфіяй, прызнаннем экстрэмістамі, а з таўром экстрэмістаў дадае, будзе немагчыма ўладкавацца на працу, акрамя як дворнікамі ці дастаўцамі піцы. Ну, а на пачатак затрымання губазікам і садысцкі план Бондаравай. Праўда, кажа, што вушамі карміць не будзе, але ногі, калі нешта пойдзе не так, могуць усё ж прастрэліць. А пачалося з таго, што даносчыца угледзела ў песнях папулярных сярод падлеткаў выканаўцаў прапаганду ЛГБТ, дадам, без гэтага Бондарава проста нікуды, самагубства, гвалту, алкаголю, наркотыкаў, нецэнзуршчыны, чаго там толькі не знайшла і данесла ў Мінкульт. Там сказалі, што выканаўцаў больш у Беларусь не пусцяць, ну і дзеці шчыра пачалі пісаць у чатах усё, што думаюць пра Бондараву. А пасля ейных пагрозаў кінуліся выдаляць напісанае, але і Бондарава не лыкам шытая. І вось што піша. Памачыўшыся ў штонікі, дзеткі паспехам выдаляюць свае каментары з мацюкамі, каб не стацца фігурантамі цудоўных пакаянных відэа ад губазу. Ну і працягвае. Дарэчы, аб выдаленых пастах у нас усе хады запісаныя, пагражае Бондарава. Ведаеце, я б падзякаваў Бондаравай, так, але зусім не за тое, што яна трымае руку на пульсе абароны беларускай маральнасці. Медаль для даносчыцы. Ды што там? Ордэн. Толькі за тое, што робіць тытанічную працу, каб і яе, і губазік, і ўвесь лукашэнкаўскі рэжым ненавідзелі яшчэ мацней і дарослыя, і цяпер дзеці. Дзякуючы ёй, ад маленства будуць ведаць, які твар у гэтай сістэмы, як яна вамі пагарджае, як яна труціць усё, да чаго дакранаецца. Таму я б не перашкаджаў Бондаравай кляпаць даносы і злаваць беларусаў. Яна робіць карысную ў нейкім сэнсе справу. Вось, напрыклад, сярод тысячы так званых добрых справаў Бондаравай на гэтым тыдні узялася за прэзерватывы. Пайшла хіба па хлеб у краму, а тут прэзерватывы і лубрыканты на касе. Не ведаю, ці прыкупіла сабе чаго, але заяву ў Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Бондарава ўсё ж напісала, бо маральнасці засталося ў дзяржавы на 3 дні. Ольга Бондарава заўважыла. Нас прымушаюць інтымную блізкасць вывесці з сакральнай сферы. Мяняеце палавых партнёраў так часта, як мыеце рукі. Дзе шмат ходзяць, там трава не расце. Гэта вы пра сябе, спадарыня Бондарава? Дык сапраўды, дзе ходзіце вы, там не толькі трава не расце, там камяні замяняюцца ў попел. Барацьбы з прэзерватывамі не вытрымаў нават прапагандыст Канстанцін Прыдыбайла, з якім у Бондаравай даўняя нелюбоў. Жаба пачала жэрці гадзюку. Прыдыбайла заўважыў, што няма чаго гуляць, цытую, у цэлак невідак. Бондарава абазвала яго заднепрывадным, які апраўдвае прастытуцыю і непаўналетніх і палавыя вычварэнствы, ды абяцала стаць на абарону інстытуту сям'і. Толькі вось нешта ў самой Бондаравай абараніць свой інстытут не атрымалася. З мужам яна развялася. Гэта так, рэмарка. Ну і мае шмат часу, каб змагацца з усім, што паводле яе не так ляжыць. Прарасійская даносчыца няспынна змагаецца з усім нацыянальным. Бел-чырвона-белы сцяг называе анучай, дамаглася зносу помніку Ларысе Геніуш у Зэльве. На ейныя даносы адмянялі выступы і выставы. Гэта яна ахарактарызавала выставу з карцінай Алеся Пушкіна ў горадні як рассаднік нацызму. Вынік сумна вядомы. Крымінальная справа супраць мастака, турма і смерць за кратамі. І тут толькі некаторыя гэтак званыя дасягненні Бондаравай. Летась яна пачала навучанне, і гэта цікава, у педуніверсітэце на спецыяльнасці беларуская мова і літаратура. Дыпламаваная даносчыца, калі да гэтага дойдзе, яшчэ больш небяспечная. Калі ўсіх выкладчыкаў не перасаджаюць па яе даносах, то ў хуткім часе з'явіцца ў школе. Бацькі, хавайце дзяцей. За іх бярэцца рускаміраўская маралістка, даносчыца і проста камсамолка. Бондарава.
А мы, спадарства, вяртаемся да важнай тэмы. З чым прыязджала старшыня зліквідаванага саюзу палякаў у Беларусі Анжэліка Борыс у Варшаву. Пра што магла ісці гаворка на сустрэчы з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам? Ці гэта нейкае пасланне з Менску? Пытанне да эксперту. Эксперт у сферы Беларусі, Цэнтр усходніх даследаванняў Каміль Клысінскі на відэасувязі. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Каміль, навошта Анжэліка Борыс прыязджала да Анджэя Дуды? Афіцыйная Варшава нічога фактычна не комментуе. Да, и я тоже не могу вам много помочь. Подробностей не знаю. Пока это держится как тайна между переговорщиками, между собеседниками, между президентом Польши, главой Союза поляков в Беларуси, к сожалению, нелегального Союза поляков в Беларуси. Судьба Анджея Почобута, к сожалению, она не меняется, не улучшается. События не идут в хорошую сторону. И лишь пока одна встреча Анжелики Борыс, коллеги, начальницы, так сказать, зам председателя, значит, зам Анжелики Борыс Анджея Почобута, это одна встреча много не меняет. Анджей Почобут продолжает оставаться в тюрьме в условиях строгого усиленного режима. Доступ врачей к нему – это тоже условный вопрос, мягко говоря. И самые условия содержания – это тоже, так сказать, открытый или иногда даже закрытый вопрос, если уж совсем пессимистично. А что Александр Лукашенко может попросить у Варшавы за вызволение Почобута? Если продолжать следовать логике, он может ожидать, требовать, я бы не использовал это слово. Время, когда Лукашенко мог что-то требовать у Запада, это уже давно прошло, и я этому очень рад. Но может ожидать или просить открыть погранпереход. Потому что, как вы помните, когда суд вынес приговор, неоправданный, ничем не оправданный приговор, основан на придуманных, надуманных, так называемых доказательствах, но только так называемых, тогда Польша закрыла погранпереход в Бобровниках. И действительно, если следовать логике действий, за освобождение Анджея Почобута и, как я понимаю, право на выезд из Беларуси для Анджея, например, в Польшу, Беларусь может ожидать открытия этого погранперехода. И ничего больше. Анджей Почобут уже один раз адмовіўся ад таго, каб пакінуць Беларусь, застаўся у вязніцы. Ці гэтым разам усё можа пайсці па іншым плане? І ці Варшава ў гэтай сітуацыі пойдзе на тое, каб адкрыць баброўнікі? Здесь можем только пойти в разные умозаключения, можем догадываться. Как я уже сказал, подробности этой встречи не знаю. И очень рано говорить, как это все развернется и является ли эта встреча Анжелики Борыс с Анджеем Почобутом признаком чего-то побольше. Я про новые открытия в отношениях между Варшавой и Минской при Лукашенке вообще не верю. Но даже у нас нет доказательств, оснований для того, чтобы сказать, что идут какие-то серьезные переговоры. Лукашенко может только играть, просто может играть в такие призрачные жесты доброй воли и ничего больше. Это тоже Каміль, возможно. а чаму Анжэліка Борыс, калі гэта сапраўды пасланне з Менску, чаму яна сустракалася з прэзідэнтам Дудам, а ўсё ж таки не з прэм'ерам, не з міністрам Сікорскім, напрыклад, міністрам замежных справаў? А это уже вопрос Анжелики Борыс, если честно. Я на этот вопрос не в состоянии ответить. Могу вам только сказать из моего общего понимания, что и раньше у Анжелики Борыс были хорошие контакты с нашим президентом, и я думаю, что нет ничего обидного, что она решила встретиться именно с главой государства. Это как бы первое лицо в стране, и это только повышает уровень вопроса.
А што тычыцца міністра Сікорскага, ён ужо гуляў у гэтую гульню з Лукашэнкам, калі ездзіў і чуў абяцанне, што будуць і выбары, будзе і дэмакраты, а потым мы памятаем, чым гэта ўсё скончылася ў 2010 годзе. Ну, я думаю, что мы лучше всего помним урок 2020 года, 2020 года, глубочайший кризис в отношениях Беларуси с Западом, беспрецедентные пытки в Беларуси, в тюрьмах и на улицах, и в разных других учреждениях, подавление демонстраций и беспрецедентные санкции. Это самый печальный урок, который говорит нам о том, что переговоры с Лукашенко и всякие игры бесперспективные. Но, конечно, мы как люди, как соотечественники Анджея Почобута, его коллеги, друзья, я тоже лично знаком, мы надеемся, что его освободят. И действительно тогда в обмен может быть открыт погранпереход в Бобровниках. Такая сделка всегда возможна, потому что жизнь и здоровье Анджея Почобута очень важная вещь. Но в новое открытие в отношениях с Беларусью, в большую игру с Лукашенко, с теперешним Лукашенко, который совершенно мы не можем сказать, что он является гибким игроком и гибким политиком, с каким-то чутьем, интуицией. Это уже не тот Лукашенко. И поэтому такая игра невозможна. Он уже совсем привязан к России, и он это хорошо понимает. Ці гэта тая сітуацыя, калі Лукашенко можа яшчэ штосьці дыктаваць, ці ўжо ўсе козыры па баку Захаду? Ну, на данный момент единственное, что мы можем сделать как Запад, в том числе Польша, это полностью закрыть границу. Кстати, министры внутренних дел Польши и балтийских стран, как вы помните, в конце августа прошлого года предупреждали Минск, что если разные бандформирования, потому что военными назвать их невозможно, группы «Вагнер» подойдут к польской границе, или литовской, или латышской, и будут устраивать какие-то беспорядки, провокации, граница будет закрыта. Тогда действительно, как мне кажется, это подействовало. Если вообще были такие планы у Лукашенко и Путина, чтобы использовать Вагнера. Во что я тоже не очень верю. Но на всякий пожарный такое предупреждение было выслано Минску и Москве в том числе. И я думаю, что такой козырь, он остается в руках у Запада. Лукашенко это понимает, боится такого варианта. И, возможно, встреча Анжелики Борис с Анджеем Почобутом тоже должна быть рассмотрена именно в таком контексте, что Лукашенко думает о том, как хотя бы восстановить этот пограничный трафик и пропускную способность наших погранпереходов восстановить до уровня с начала войны, с начала 22 года. Чакаем на афіцыйную інфармацыю. Дзякую за гэты каментар эксперт у сферы Беларусі Цэнтру ўсходніх даследаванняў Каміль Клысінскі на відэасувязі. Яшчэ адна тэма. Памёр начальнік аддзелу ўнутраных справаў Ленінскага раёну Берасці Дзмітрый Каравянкоўскі. І ўсё б нічога, але гэта ён у 2020 годзе кіраваў разгонамі дэманстрантаў у Пінску. І гэта той выпадак, калі прамаўчаць пра нябожчыка не атрымаецца, як і сказаць добрага слова. Незаконна асуджаная ў тым ліку праз Каравянкоўскага яшчэ за кратамі. А вось ён пайшоў з жыцця, не дачакаўшыся свайго суда. Пра міліцыянтаў-катаў, што застануцца непакаранымі, а таксама смерці ў мус, якія пакідаюць пытанні, Юлія Цяльпок. Ва ўзросце 47 гадоў адышоў палкоўнік міліцыі Дзмітрый Каравякоўскі. Міліцыянт у другім пакаленні лаўрэат звання «Чалавек года», якое атрымаў ад кіраўніка пінскай вертыкалі ў 2021. Мясцовая прапаганда нахвальвала. Малая родина – святое для Дмитрия Григорьевича понятие. В самые трудные для города дни он оказался там, где был всего нужнее. Как отмечено в представлении названия «Человек года», во время августовских событий полковник милиции Дмитрий Каравяковский проявил личную выдержку и высокий профессионализм. Каравякоўскі кіраваў пінскай міліцыяй і асабіста разгонамі падчас пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту.
спрычыніўся да затрымання людзей, якія блакавалі будынак райвыканкаму з патрабаваннем сумленнага падліку галасоў. 26 асобаў атрымалі тэрміны ад 3,5 да 6,5 гадоў у калоніі ўзмоцненага рэжыму. Суддзя Яўген Брэган налічыў 380 тысяч рублёў маральнай шкоды сілавікам. 16 і 23 жніўня палкоўнік міліцыі выходзіў залагоджваць пратэстоўцаў і абараняць сваіх. Вы толкаете многих, особенно молодежь, на нарушение закона. В незаконной стране. Я уточняю, в незаконной стране. Былы палітвязень Сергей Пятрухін сутыкаўся і з Дмітрыем Каравякоўскім у Берасці і з пінскай міліцыяй. Там милиция, ну, я сведаю ее по блогерской праце, самая отмороженная. И вот там был Колядич. Это просто, ну, увособление мерзоты и нечистоплотности мусорской, ментовской. И ему так само дали человека года 2017. Зорак на пагонах прыбавілася шмат у каго скарнікаў, якія кіравалі задушэннем пратэсту 20-го года ці здзекам з палітвязняў. 2 месяцы таму памёр, паводле Сергея Пятрухіна праз самагубства, 47-гадовы Алексей Старабойтаў, які да траўня 23-го года ўзначальваў папраўчую калонію нумар 3. Апроч катаванняў там зафіксавана 2 смерці палітвязняў. Сёлета ў студзені памёр палітвязень Вадим Храсько, летась у траўні палітвязень Миколай Климович. Будут выезжать сотрудники и разбираться в каждой ситуации отдельно. Возможно, значит, и на ранней стадии упредим тяжесть последствий. Смерць праз самагубства пазначаная і ў акце былога начальніка управлення аховы правапарадку УУС Берасцейскага аблвыканкаму. Знайшлі павешаным палкоўніка запаса Геннадзя Вайтовіша у 19 мая 2021 года у лесапаласе под Брестом. Гэты чалавек выйшаў на пенсію у канцы 20-го года. На пенсіі ён жыў за горадам. Толькі на Берасцейшчыне і толькі сярод палкоўнікаў, падпалкоўнікаў за гэтыя 3,5 гады памерлі прынамсі 5 міліцыянтаў, падлічыў Альянс расследавальнікаў Беларусі. Пайшоў падпалкоўнік міліцыі Алексей Гецман. Я думаю, што тыя, хто у Баранавішах жылі, актывісты з Баранавішаў яго ведаюць, таму што ён таксама шмат пераследаваў актывістаў, фабрыкаваў адміністрацыйныя і крымінальныя справы супраць іх. Ну і вось гэты чалавек улетку 22-го года, скажем так, нырнуў, пакалечыўся і памёр. Сёлета смерць на працоўным месцы напаткала начальніка Аршанскага раённага ўпраўлення ўнутраных справаў Сергея Барвянкова, які кіраваў палітычнымі рэпрэсіямі ў Воршы. Летась у лістападзе на працоўным месцы памёр намеснік начальніка Шчучынскага РАУС Сергей Асавік. Той, які ў 20-м здымаў апазіцыйныя мітынгі на камеру і выклікаў АМАП, за што і атрымаў павышэнне. Але зорак на пагонах і медалёў на ўсіх не хапіла. Былы аператыўнік крымінальнага вышуку Владзімір Жыгар кажа, шмат якія сілавікі спадзяваліся, што палітычныя справы скончацца на разгонах, але атрымалі загад працягваць пераслед. Одно дело, когда ты борешься с протестующим, который находится напротив тебя. Тут уже может быть какой-то и животный инстинкт включается. А когда ты начинаешь просто фальсифицировать материалы, когда ты просто начинаешь вламываться в квартиру людей по утрам, устраивая там ужасные погромы, это уже немножко другое. И любой сотрудник прекрасно понимает, что для него рано или поздно, пройдет год, 2, 3, 5, 10, все равно это закончится очень плохо. Рэжым стараецца запэцкаць палітычнымі справамі як мага больш сваіх служак, каб баяліся падзення гэтай улады, а пасля непазбежнай люстрацыі. Былы палітвязень Сергей Пятрухін падкрэслівае, каты маюць паўстаць перад дэмакратычным судом. Дай бог, чтобы не было самосудов, каб их палками не забивали в темных кутах, не кидали там им на голову булыжники, потому что калі мы будем гэта люди будут рабіць у грамадстве, это будзе як бы, што мы станем такімі ж, як яны, мерзотнікамі. Міліцыянты атрымлівалі пагрозы, знаходзілі праколатыя апоны сваіх аўтамабіляў ці графіці на дзвярах у кватэры. Частка гэтых выпадкаў правакацыі спецслужбаў вынікае са службовых дакументаў і праслухоўвання размоваў сілавікоў. Сістэма не ашчаджае сваіх вартаўнікоў, таму да справядлівага суда дажывуць не ўсе датычныя да злачынстваў супраць свайго народу. Я вельмі хацеў бы, каб яны дажылі і каб яны прайшлі праз тое, пра што прайшлі іншыя людзі. І
Ну, толькі так наше грамадства можа выздаравіць. І каб іхнія жонкі, маці, бацькі перажылі тое, што перажылі ты, хто праз іх пацярпеў. Станам на кастрычнік 2020 года МУС налічвала 81 тысячу супрацоўнікаў, і з іх 46 100 былі занятыя ў саміх органах. Сёння рэжым пашырае міліцэйскія шэрагі, а таксама і льготы ды бюджэтныя выдаткі на міліцыю і спецыяльныя падраздзяленні. Юлія Цяльпук, Белсат. Дэмакратычныя сілы рыхтуюцца да выбараў у каардынацыйную раду, і ўжо нават сфармаваныя 4 спісы ад выбарчых суб'ектаў. На ўчорашні дзень гэта былі «Салідарнасць» на чале з Георгіем Дзмітруком, «Закон і правапарадак» з лідарам Александрам Азаравым ды «Незалежныя беларусы» на чале з Максімам Шабуцкім. І вось толькі што стала вядома, што ёсць яшчэ і 4-ты спіс. Што гэта за спіс, абавязкова даведаемся, а ўжо цяпер у студыі кіраўнік Байпол Александр Азараў. Вітаю. Добрый дзень. Спадару Александр, ідзеце на чале спісу «Закон і правапарадак». З чым ідзеце да выбарцаў? Чаму за ваш спіс варта галасаваць? Ну, вообще, мы хотим продвигать то, что умеем делать, потому что основа нашего списа – это как раз большинство сотрудников бывших МВД. Ну, есть и представители других силовых структур, в том числе прокуратуры, которая наблюдает за исполнением закона. Вот поэтому мы хотим, первое, это сделать, это собирать доказательства преступлений режима, взаимодействовать по передаче этих доказательств с Международным уголовным судом, значит, с ООН, с другими организациями, которые занимаются привлечением режима Лукашенко к ответственности. А чым гэта адрозніваецца ад таго, што робіць НАУ і Павел Латушка? Одно дело, что это делают отдельные организации, Байпол тоже этим отдельно занимается, да, но это создается протопарламент, и это как раз может быть задачей именно протопарламента как структуры, которая представляет всех белорусов. То есть мы можем собирать эти доказательства взаимодействием со всеми организациями, которые этим занимаются. «Весна» также этим занимается. То есть мы можем объединить это все и собирать это вот на такой профессиональной основе в Координационном совете. А навошта гэта ўсё робіць у каардынацыйнай радзе? Чаму не хапае ўсіх гэтых ініцыятываў, якія проста робяць сваю справу? Насколько я знаю, представители, к примеру, Верховного комиссара ООН по правам человека, они общаются со всеми организациями отдельно. Мы даем им часть, НАУ дает им часть, «Весна» дает и другие организации. Но если бы это была одна организация, которая координировала все эти действия, зачем им с каждым отдельно работать? Они пришли, к примеру, в Координационный совет, там имеется специальная комиссия по сбору доказательств, вот обратились в эту комиссию, и комиссия сама координирует деятельность, собирает со всех организаций и им передает. Вот, это один из видов нашей деятельности, это не основной, конечно. У такім выпадку хто увайшоў у гэты спіс? Ці там таксама ёсць, напрыклад, сябры той жа «Вясны», ці хто? Нет, сябры «Весны» не вошли, но сейчас мы не можем говорить о том, кто вошел в эти списки, поскольку идет проверка как раз, значит, тех людей, которые в этих списках. Вот буквально... Выборчая комиссия. Да, этот список подан в выборчую комиссию, и она прямо сейчас занимается проверкой людей. Они проходят отдельную верификацию, поэтому говорить о них пока нельзя. Вот потом уже, когда пройдет верификация, эти списки будут опубликованы. Сколько людей вы подали? А также количество людей я бы не хотел называть заранее. Спадару Александр, калі адбудзецца галасаванне ў траўні, ці не стане таямніцай таксама тое, колькі людзей прагаласавала? А это уже не ко мне вопрос. Я Егорова, кстати, недавно спрашивал. Он обещал мне, что количество проголосовавших будет опубликовано, и в том числе внутри страны. То бок ніякай таямніцы не будзе вакол гэтага? Он сказал, что нет. Посмотрим. Вельмі б хацелася, каб сам Андрэй Ягораў завітаў у студыю. Мы яго звалі, дарэчы, але ён не знайшоў часу, каб быць сёння з намі ў чарговы раз, зрэшты 11-ты. Я лічу, колькі раз не знайшоў часу для гэтага, але ў мяне для вас таксама да вас яшчэ адно пытанне. У гэтай сітуацыі як вы збіраецесь праводзіць агітацыю, ці ёсць нейкі план?
Ну, мы не профессиональные политики, так, значит, Ну, не кажется, вы были министром у кабинете да, но- переходным Светланы Тихановской. Но я не считаю это профессиональной политической деятельностью. То есть я пришел значит, сюда после работы в МВД, в правоохранительных структурах, и никогда не отличался тем, что я выступал где-то, значит, и старался где-то показать себя. Я просто делал свою работу как бы на заднем плане и не любил высовываться. Вот, но эта деятельность предполагает публичное выступление и публичное общение с людьми. Вот, поэтому для меня это очень тяжело было. Вот, ну, значит, мы планируем еще советоваться со специалистами в сфере политологии, каким образом проводить нужно будет агитацию. Но, насколько я понимаю, мы будем записывать ролики специальные, агитационные, от наших представителей нашей группы, и будем их выпускать. А праца спецыялістаў каштуе пэўных сродкаў. За чый кошт банкет? Белорусов очень много, которые покинули страну по политическим мотивам и которые оказывают услуги на волонтерских началах. Поэтому средств у нас, конечно, нет на это, но да. Усе дэкларуюць, што ўсё бясплатна. У каардынацыйнай радзе таксама гавораць пра тое, што працуюць бясплатна. Вы гатовыя на такую працу? Да, готов. Ну, я не слышал о том, чтобы в Координационной Раде платили. Да, доказательств у нас не было. Возможно, представители Координационной Рады сами находят себе заработок, работая в каких-то других структурах. Вот. Но чтобы именно за работу в Координационной Раде платили, я не слышал. И как раз, когда выборы сейчас назначаются, не говорилось о том, что если вы попадете в Координационную Раду, вам за это будут платить зарплату. Спадар Александр, а што мяркуеце пра раду папярэдняга складу? Як вы ацэньваеце гэтую дзейнасць, бо пэўна вы назіралі, сачылі, ацэньвалі і дзеля гэтага ідзеце, каб штосьці можа паправіць? Да, я как раз очень плотно с ними поработал, можно так сказать, во время своего отчета. Знаю там очень многих людей. Так папрацавалі, што вас знялі з пасады міністра ў выніку. Да, я так папрацавал, но я писал им письма, да, о которых мы публично не говорили. Они мне отвечали негативно, да, отфутболивали меня фактически. Я понимаю, как они работали, и я не хочу, чтобы такая рада была вновь избрана. Это нечто особистое? Это не только особистое, но я считаю, что Координационный совет – это очень важная организация, и ее нужно создать не такую, как она была. Она должна решать проблемы белорусов. Вот, а не заниматься склоками. Але яны кажуць, што яны вырашаюць праблемы акурат беларусаў, ці гэта не так? Чым яны займаюцца тады, по-вашаму? Я знаю только единственное, что они сделали, это то, что они меня уволили с кабинета, фактически. Что они сделали еще, я не знаю. Ну вось гэта вельмі цікава, бо ўсё ж таки... Вообще, кстати, планировалось, что они будут давать отчет в сентябре месяце Светлане Тихановской. После того, как в августе кабинет давал отчет им, значит, объявлялось о том, что они в сентябре будут давать отчет о своей работе Светлане Тихановской, но этого не произошло. А што вы мяркуеце пра працяг паўнамоцтваў? Бо паўнамоцтвы скончыліся ў лютым, павінны былі адбыцца выбары. Вообще считаю, что они, конечно, незаконно протянуты, и выборы должны были быть в лютым, как вы говорите. Ну так калі яны незаконна працягнутыя, ці гэтыя выбары тады законныя? На якія вы ідзеце, між іншым? Я думаю, что это вопросы нужно задавать представителям Объединенного переходного кабинета, как представителям исполнительной власти, и Светлане Тихановской, как руководителю белорусской оппозиции. Вельмі спрытна вы выходзіце з сітуацыі. Выйшлі з кабінета, і цяпер кабінет хай за ўсё адказвае. Так они на то туда и пошли, чтобы отказывать на эти пытания. Зрэшты, свае пытанні таксама накіроўвае да Координационной Рады у адкрытым лісце Александр Миленкевич. Давайте паслухаем фрагмент. Ці сапраўды галоўны напрамак дзейнасці Координацыйнай рады гэта кантроль і абмежаванне паўнамоцтваў лідара Дэмсілаў Светланы Тихановскай і аб'яднанага пераходнага кабінета. А калі не падпарадкуюцца, то вынесенне ім вотуму недаверу, як гэта вынікае ажно з 10 пунктаў рэгламенту. Ці можа КР выконваць тую ролю, дзеля якой Светлана Тихановская яе склікала ў 2020-м? Не можа, бо сёння пакуль не стаіць пытанне аб транзіце ўлады як тады. Калі атрымліваецца тое, што піша Александр Миленкевич, Координацыйная рада не можа выконваць функцыі па транзіце ўлады, то чым можа займацца Координацыйная рада? Якая павінна быць тады функцыя?
Вообще есть регламент Координационного совета, и там все написано, чем они должны Вось акурат заниматься. Александр Міленкевич у сваім лісце гаворыць пра тое, што такога дакладнага статуту не існуе. Нет, есть регламент работы, и там прописаны их цели, задачи и функции этой организации. Вот я, значит, сегодня как раз и читал, обновлял в памяти. Вот там написано, что они должны, значит, взаимодействовать с белорусскими демократическими организациями, разрабатывать программы деятельности белорусской оппозиции, значит, заслушивать отчеты организаций, входящих в Координационный совет, Объединенного переходного кабинета. Вы говорите, што працаваць на карысць беларусаў збіраецеся. А што канкрэтна на карысць беларусаў у Беларусі ці на карысць беларусаў у эміграцыі? Вообще не делается очень важная работа, такая, как, например, значит, реформы правоохранительных структур Беларуси. То есть сейчас не ведется системная работа над этим. В 2020 году, я знаю, несколько человек занимались отдельно этим направлением, но после репрессий, значит, это все затихло, эти люди исчезли. Где они сейчас, неизвестно. Вот. Ну, поэтому нам нужно подготовить документы и показать силовикам Беларуси. Сейчас же режим Лукашенко фактически держится на одной структуре, это МВД. Это самая большая структура, которая состоит из 80 тысяч супрацовников. Вот. И поэтому мы должны им показать, они боятся нас, они боятся своего будущего, что будет. А мы им должны показать, какая будет правоохранительная система в будущем. Кстати, они не хотят участвовать в тех же политических делах. Мы должны создать систему сдержек и противовесов и показать, что если они служат в милиции, значит, они не занимаются политикой. Между собой политические партии проводят дебаты, конкурируют, сражаются, а милиция занимается охраной общественного порядка и борьбой с преступностью, а не с политическими оппонентами структур власти. Сённяшняя міліцыя займаецца акурат барацьбой з палітычнымі апанентамі. Што рабіць з гэтай міліцыяй? Усе гэтыя дзесяткі тысяч людзей куды? А вот это закон о иллюстрации, это тоже мы прописали в своей программе. Его нужно обязательно подготовить. И те же супрацовники должны видеть, что с ними произойдет при смене власти. То бок гэта тое, чым вы збіраецеся займацца ў каардынацыйнай радзе. Да. А маё пытанне ізноў жа, для каго гэты орган? Для беларусаў у Беларусі ці ў беларусаў у замежжы? Бо хто будзе галасаваць? Гэта пытанне. Беларусам з Беларусі будзе галасаваць проста небяспечна. Вообще этот орган для всех белорусов, которые за мяжой и которые внутри страны. И мы как раз хотим воздействовать на силовую структуру в Беларуси, действующих сотрудников. Они должны видеть, что с ними произойдет. Лукашенко им говорит, вас будут вешать на столбах, вы все преступники. Александр, ці не атрымаецца, што гэта зноў будуць гады чарговай гаварыльні, і потым пра гэты склад каардынацыйнай рады скажуць, што я не ведаю, чым, як вы кажаце, пра гэты склад. Я не ведаю, чым яны там займаюцца. Сядзяць, пішуць нейкія праекты, і зноў гэта будзе проста расцягнута на гады. Навошта гэта ўсё? Вообще это зависит от тех, кого изберут белорусы туда. То есть конкретно от личностей. Я знаю, что туда идут очень известные белорусские политики, которые привыкли работать. К примеру, Павел Латушко. Вот. И он собрал большую команду. Поэтому, когда такие люди придут в Координационный совет, я думаю, что он не будет таким, каким он был до этого. У гэтай сітуацыі пытанне, ці беларусы выберуць, якая будзе зацікаўленасць гэтымі выбарамі і гэтым галасаваннем, якая колькасць беларусаў павінна па-вашаму прагаласаваць? Вообще не существует нижнего порога, насколько я знаю, да. И я считаю, что его установить в таких условиях нереально. В Беларуси проголосует, я думаю, что мало людей. Реально, может даже очень мало. Поскольку из-за репрессий сам факт голосования это уже привлечение к уголовной ответственности. Александр, але калі гэта будзе катастрафічная малая колькасць, то што павінна зрабіць тады гэтая структура? А структура должна все равно работать, поскольку человек, любой список, за который проголосовал... АР 3%, как говорил Александр Лукашенко? Все равно это люди избранные. Пускай за тебя проголосовало 50 белорусов, но, по крайней мере, они проголосовали за тебя, и они хотят, чтобы ты работал на них и выполнял их 50 пожелания и помогал. Вы можете сами за себя проголосовать и быть у этой структуры. Это дискуссивный очень вопрос. Это не абсурдно, что мы говорим про 50 и 100 белорусов. Будем надеяться, что проголосует много белорусов. И, кстати... Який ваш сподел? Я не буду цифры называть. Но все зависит также от избирательной кампании.
Ну, чакаем на гэтую выбарчую кампанію. Заўтра апошні дзень рэгістрацыі спісаў яшчэ чакаюцца ў выбарчай камісіі. Дзякую. Александр Азараў у нашай студыі гаспадарства. А мы працягваем і праглядаемся да азіяцкай гульні Лукашэнкі. Вялікія спадзевы перадусім на сяброўства з Кітаем, аднак не пакінулі ў баку і Паўночную Карэю. Пытанне, што сам узурпатар можа прапанаваць, бо каб не тое, што пусцілі ў кампанію дрэнных хлопцаў, а нават далі побач пастаяць, кошт можа быць вялікі. Дапамога ў абыходзе санкцыяў, рост закупу беларускіх калійных угнаенняў, крэдыты і інвестыцыі. У распараджэнне ініцыятывы Белпол трапіў дакумент з аналізам, а хутчэй планаў і намераў, што датычыць стасункаў рэжыму Лукашэнкі з Кітайскую Народную Рэспублікай. Яны падзяліліся ім з Белсатам. Этот документ мы получили непосредственно из Беларуси. Белпол достаточно информаторов внутри страны, и вот эта информация, по нашему мнению, была бы интересна нашим демократическим СМИ, мы передали ее Белсат. Это такой документ, он относится к грифу для служебного пользования. Это не для распространения. У палітычнай прадмове да дакументу асаблівая ўвага надаецца планаванаму ўступу Беларусі ў шанхайскую арганізацыю супрацы і БРИКС. Гэтыя ініцыятывы эканамічнай інтэграцыі, дзе галоўную ролю адыгрывае Пекін. Большая частка справаздачы прысвечаная эканамічнай супрацы паміж краінамі. Яе аўтары зазначаюць, тавараабарот за год вырас амаль на траціну і цяпер сягае амаль 7 мільярдаў 700 мільёнаў долараў. Што праўда, гэтая прыгожая лічба на 2/3 складаецца з кітайскага імпарту ў Беларусь. Аснову ж нашага экспарту складаюць калійныя угнаенні. Доля беларускага калію на кітайскім рынку складае больш за 30%. Гэта больш за 4 мільёны тонаў калійных угнаенняў. Лукашенко ж разумее, що... Лукашенко разумее, што ён ужо не васал Расіі, а васал Китаю, бо Россия сама васал Китаю. Ну а васал васала гэта васал. Эканамічна Китай атрымлівае ад Беларусі ўсё, што яму трэба. Беларусь перадусім це пастаўнік. Беларусь для Китаю гэта перадусім пастаўнік аграпрадукцыі. Не тое, каб Китай сапраўды меў у гэтым вялікую патрэбу, але для падтрымання яны будуць і надалей купляць беларускія тавары, каб эканоміка Беларусі працавала. Да таго ж будуць фінансавыя ўліванні. Згадваецца ў справаздачы беларускіх чыноўнікаў і запуск, цытата, спецыяльнага гандлёвага каналу для падсанкцыйных тавараў. Практычна схемы абыходу рэжымам Лукашэнкі заходніх санкцыяў з дапамогаю Кітаю. Што праўда, Паднябесная не заўсёды працягвае руку дапамогі. Гэтак у 2021 годзе Дзяржаўны банк развіцця Кітаю спыніў крэдытную лінію кампаніі «Слаўкалій», што належыць блізкаму да Лукашэнкі расійскаму алігарху Міхаілу Гуцэрыеву. Для працягу праекту ў кастрычніку мінулага года маёмасць і абавязкі «Слаўкалію» былі перададзеныя новастворанай кампаніі «Недра-Нежын». Дакумент прысвечаны супрацы эканамічнай. Там не знайшлося месца зацікаўленасці кітайскіх кампаніяў прадпрыемствамі, звязанымі з беларускім вайскова-прамысловым комплексам. Праз такую схему Кітай, паводле агенцтва Reuters, спрыяе Расіі ў агрэсіі супраць Украіны. У Пекіне такую інфармацыю катэгарычна зняпраўджваюць. Беларускі прыклад – кітайская кампанія «Жэньчжэнь 5G», якая, між іншага, дапамагае амкадору лукашэнкаўскага алігарха Александра Шакутина набывать абсталяванне для вайсковых распрацовак. Именно эта компания помогала Пелингу в покупке абсолютных оптических энкодеров в Великобритании, а это тоже мы сообщали в парламент Великобритании. Ну и, собственно, эта компания в том числе стала одной из ключевой в материале азиатского издания Nikkei, где также рассказывается о том, как через китайскую компанию-прокладку обходятся санкции, закупается различного рода оборудование, которое потом используется военно-промышленным комплексом Беларуси для производства различного рода вооружения, которое потом поставляется в Россию. Роля Беларусі як магчымага пасярэдніка для перадачы зброі Расіі можа быць і адной з галоўных мэтаў актывізацыі стасункаў рэжыму Лукашэнкі з іншаю азіяцкаю краінай – Паўночнаю Карэяй. Днямі Пхеньян з трохдзённым візітам наведаў намеснік міністра замежных справаў Яўгеній Шастакоў. Гэта у Карэі балістычныя ракеты, якія яна вось толькі пачала будаваць. Праўда, гэта страшэнная падсанкцыйная справа. Атрымліваць у Карэі балістычныя ракеты. Гэта крылатыя ракеты.
гэта сістэмы залпавага агню. Вось тое, што можа прапанаваць Карэя. Што можна прапанаваць Карэі, гэта аўтамабілі, грузавыя, раней нават какие-то дробненькія парты там на нейкія копейкі зноўку пастаўляліся ў Паўночную Карэю. Но асноўнае, што вось ляжыць на паверхні, гэта калійнае ўгнаенне і гэта прадукты харчавання. Тое, што так неабходна Паўночнай Карэі. Адметна, што візіт лукашэнкаўскай дэлегацыі ў КНДР быў праігнараваны дзяржаўнымі прапагандыстамі. Інфармацыя пра яго з'явілася толькі ў афіцыйным цэнтральным карэйскім агенцтве навінаў. 불확실하고 불안정한 우리 국가 주변에 Праблема не толькі ў тым, што дынастыя Кімаў, скажам, не шануе правоў чалавека ці знішчае палітычных супернікаў. Усё гэта, хоць і ў разы меншай ступені, ёсць і ў Беларусі. КНДР – адзін з нешматлікіх сапраўды таталітарных рэжымаў. Краіна з паўнавартасным культам асобы, з канцэнтрацыйнымі лагерамі і чысткамі патэнцыйных палітычных праціўнікаў, што не спыняюцца 70-х гадоў. Дзяржава, што можа пагражаць суседзям ядравую зброяй, але не здольная перадухіліць набліжэнне чарговага голаду. Цяжкі стан мясцовай сельскай гаспадаркі сёлета ў студзені прызнаваў нават сам Кім Чен Ын. Як з'явіліся гэтыя паведамленні, адразу была ж рэакцыя ў беларускіх незалежных СМІ, такого кшталту. Вось глядзіце, еўрапейская Паўночная Карэя сустракаецца з сапраўднай Паўночнай Карэяй. Перамовы, якія там ідуць, і тэмы, яны, напэўна, такія вельмі спецыфічныя, назовем гэта так. Тыя паведамленні, якія з'явіліся, яны ўвогуле ні пра што, мы не ведаем дакладна, якія там ішлі прамовы, што там рыхтавалася. А гэта могуць быць і пытанні зброі, гэта могуць быць пытанні рознага кшталту, каб Паўночная Карэя дапамагала Расіі праз Беларусь. Масква ўжо даўно махнула рукою на рэпутацыю Пхеньяну і не хавае нават вайсковай супрацы з КНДР. За збліжэннем Менску і Пхеньяну таксама стаяць палітычныя інтарэсы Кітаю, мяркуюць адмыслоўцы. Афіцыйны Пекін намагаецца сфармаваць негалосны альянс аўтарытарных рэжымаў, які ў заходняй прэсе атрымаў мянушку «Вось зла». Гэта жаданне Лукашэнкі пастаяць побач з дарослымі дзядзькамі. Бо зноўку, калі мы паглядзім на вось агучаны спіс «Вось зла», Кітай, Іран, Паўночная Карэя – гэта краіны з ядравай зброяй. Такая мара будуць казаць не Кітай, Расія, Паўночная Карэя, Іран. Будуць казаць Кітай, Расія, Паўночная Карэя і Беларусь. У пэўным сэнсе гэта Лукашэнку удаецца выдатна. Міжнародная ізаляцыя нашай краіны за апошнія 4 гады сапраўды імкліва набліжаецца да іранскага ці паўночна-карэйскага ўзроўню. На гэтым і рэпрэсіях супраць уласнага народу падабенства з азіяцкімі дарослымі дзядзькамі канчаецца. Александр Баразенко, Белсат. Гэта тыдзень з Сергеем Пацасонным і далей у праграме. Путін патрабуе хоць нейкіх перамогаў на ўнутраны рынок, баі за часаў яр ужо ў ваколіцах, а Вашингтон нарэшце дае выразны сігнал дапамозе для Украіны быць. В течение 72 часов в аэропорту города Жешу, Польша, могут садиться первые военно-транспортные самолеты с снарядами, которые едут в Украину. Шлях праз карную сістэму, 3 гады ў гомельскай калоніі, правакацыі, а потым уцёкі з радзімы, няскораная ўжо ў Варшаве, пачынае новае жыццё. Размова з былой палітвязанкай Міяй Міткевіч. Люди, которые работают в системе, они смеются над политзневоленными, которые были убиты. И это вызывает не просто какую-то злость или ненависть. У меня это вызывало просто дикое желание подбежать и головой просто об эту решетку ударить. Амерыканскай дапамозе для Украіны быць. Палата прадстаўнікоў ЗША нарэшце ухваліла шматмільярдную дапамогу Украіне. Дзякуе прэзідэнт Зеленскі, а вайскоўцы атрымалі надзею на дапамогу. Бо акупанты не пакідаюць спробаў захапіць усю Данецкую вобласць Украіны. Адныя з самых напружаных баёў зараз адбываюцца ў горадзе Часаў Яр. Абаронцы пакуль стрымліваюць гэтыя атакі, але пакутуюць ад нястачы боепрыпасаў. Ці выстаіць Часаў Яр і якая там цяпер сітуацыя? Уладзіслаў Корсак.
Амаль двухгадовая аблога Бахмуту. Роўна 2 гады бітвы за Аўдзеўку. Цяпер Часаў Яр. Горад у Бахмутскім раёне Донецкай вобласці Украіны. Менавіта тут расейцы сканцэнтравалі свае найбольш баяздольныя падраздзяленні да 90 баявых сутыкненняў з украінскімі абаронцамі за сотні. Акупанты спадзяюцца выйсці на администрацыйныя межы рэгіёну. Часов Яр имеет ключевое значение для обеих сторон. Часов Яр находится на господствующих высотах, которые позволяют держать под огневым контролем значительные территории, как контролируемые вооруженными силами Украины Донецкой области, так и, соответственно, оккупированных районов. Кроме того, Часов Яр прикрывает дальнейшее продвижение на стратегически важном направлении. Это Константиновка, Славянск-Краматорск. Ключевые промышленные центры, контролируемые вооруженными силами Украины Донецкой области, ну и, соответственно, ключевые пункты обороны. Часаў Яр – гэта стратэгічная вышыня. Найвышэйшая кропка амаль 250 метраў. Пагоркі абараняюць горад з усходу і поўдня. У суседніх населеных пунктаў вышыні значна больш сціплыя, сягаюць максимум 125 метров. Часов Яр – это как замковый камень фронта, всего фронта. Его потеря для нас, она будет значить обрушение первой линии, то есть и отход на вторую, практически обрушение фронта по первому рубежу. Потому мы однозначно будем его всеми силами, которые есть, удерживать, понимая именно эту важность, эту значимость. Это то же самое понимают и россияне. Акрамя таго, у горадзе ёсць яшчэ адна вельмі сур'ёзная перашкода для акупантаў. На ўсходніх яго ўскраінах працякае канал Сіверскі Донец-Донбас. Канал Северский Донец-Донбас, он проходит как раз между Часовьяром и Бахмутом. Вот они в него уперлись, там хорошая дорога. Он был там проминирован, там также толковые выстроены фортификационные сооружения. Часаў Яр быў аператыўным тылам ЗСУ падчас бітвы за Бахмут. Менавіта з захопленага летась у траўні Бахмуту і вядуць цяпер свой асноўны наступ расейцы. Штурмавыя атрады акупантаў падтрымліваюцца ствольнай артылерыяй, авіяцыяй, мінамётнымі разлікамі і танкамі. У пачатку красавіка яны змаглі значна наблізіцца да гораду з боку напаўзахопленых вёсак Богдановка и Ивановская. Оккупанты пытаются закрепиться непосредственно в жилой застройке уже самого Часов Яра. Бои ведутся в микрорайоне Канал, в частности в районе улица Зеленая. На штурм Часов Яра брошены наиболее мотивированные, подготовленные и технически оснащенные подразделения оккупационной армии. Это 98-я дивизия воздушно-десантных войск и 7-я бригада так называемых добровольцев. Кроме этого, опять-таки, имеет фактор массового использования штурмовой авиации. На гэты момант штурм Часавага Яру нагадвае апошнія этапы бітвы за Аўдзеўку. Расійскія спробы заняць жылую забудову заканчиваются без вялікіх поспехаў. Рэй вядзе іх штурмавая авіяцыя. Масіраванае ўжыванне фабаў, магутных карэктавальных бомбаў вагою ад 500 до 1500 кілаграмаў стварае вялізныя праблемы як самому гораду, так и его оборонцам. Так, к сожалению, я должен признать тот бич, против которого пока есть ответы, но в достаточном количестве у нас их нету. Авиационные бомбы сбрасываются с расстояния 40, 50, иногда даже 90 километров от места сброса. Эти бомбы планируют, пикируют прямо на украинские позиции и уничтожают все на своем пути. За дзень на горад і пазіцыі абаронцаў можа падаць да 30 такіх авіябомбаў. Расейцы спрабуюць скарыстацца момантам, пакуль маюць значную перавагу ў колькасці асабовага складу, авіяцыі і ў першую чаргу колькасці боепрыпасаў. Бывае на те, що ми просто здержуємо їх. Гэта ўплывае на тое, што мы проста стрымліваем іх, прычым не вельмі якасна, бо няма снарадаў. Калі б былі снарады, яны б не прасунуліся так далёка. Патрэбныя снарады. Будуць снарады, будзе ўсё. Пяхота адна супраць варожай тэхнікі не выстаіць без артылерыі. Орудие! Выстрел! Для украінскага боку суадносіны артылерыйскіх боепрыпасаў 1 до 10 на карысць Расіі. Аднак гэта яшчэ не означае неминучие страты городу. Есть такая возможность его удержать, и причем удержать до захода основных партий боеприпасов. Нам достаточно будет, то есть серьезной, достаточной партии, допустим, снарядов 155-х, чтобы полностью нивелировать любое движение россиян в сторону Часов Яра. Хоть у найбліжэйшыя тыдні напор расейцаў на Часаў Яр будзе толькі ўзрастаць. Пра гэта заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Маўляў, расейцы хочуць узяць горад да культавай даты 9 траўня.
Кроме того, что День Победы, деды на палке, вся эта история. 7 мая – день инаугурации Путина. То есть он хочет, он, не он, а его окружение хочет сделать вот такой вот праздник, что вот день инаугурации, 9 мая, и здесь вот выход практически на админгранице, новый трофей, вот в этом ожерелье Победы, хотя какой-то трофей, просто очередной уничтоженный город планируется. У гэтую пятніцу прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі апублікаваў відэа са Славянску, што месціцца ўсяго за 30 кіламетраў ад Часавага Яру. Там палітык наведаў вайсковы шпіталь. Дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців. Дякую за службу. Вырашальнае значэнне, у тым ліку для лёсу Часавага Яру, будзе мець вайсковая дапамога ад заходніх саюзнікаў. У суботу Палата прадстаўнікоў Кангрэса ЗША ухваліла доўгаадкладаны законапраект аб аказанні дапамогі ўкраіне ў памеры $61 мільярд. Таксама прагаласавалі за канфіскацыю суверэнных актываў Расіі на карысць Украіны. У аўторак дакумент мусіць трапіць на галасаванне ў Сенат у выпадку яго ўзгаднення на подпіс Джо Байдену. Я рассчитываю, что как только оно голосуется, в течение 72 часов в аэропорту города Жешу, Польша, могут садиться первые военно-транспортные самолеты с снарядами, которые едут в Украину. Один Патриот, в принципе, могут поставить в течение, допустим, 1,5-2 недель. У нас может быть подготовленный экипаж, а на оставшиеся, допустим, 6 Патриотов надо будет еще экипажи готовить. Экипаж на один Патриот 90 человек. Так вот эти экипажи еще надо будет готовить, занимает время до 1,5-2 месяцев. З амаль 13-тысячнага насельніцтва Часавага Яру у горадзе цяпер засталося каля 800 цывільных, якія з розных прычынаў адмаўляюцца эвакуявацца. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Усё дрэнна, а будзе яшчэ лепш. Александр Лукашенко распякаў за правалы ў сельскай гаспадарцы, гразіў ды загадаў стварыць ультрасучасных свінняў. Чыноўнікі, пэўна, ужо кінуліся ствараць, а тым часам да нарады па сельскай гаспадарцы і не толькі прыгледзеўся Александр Кныровіч у атмасферы. Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Тушу коровы достали из могильника и отвезли на перапрацоўванне, на мясокомбинат. Там з яе, відаць, зрабілі некі якасны прадукт і некуды продалі. 20 тысяч п'яных калгаснікаў былі заспетыя проста на працоўных месцах. І гэта толькі протаколы. Агулам на вёсцы не стае 15% механізатараў і ветэрынараў, але палова выпускнікоў, размеркаваных туды ў палі, проста некуды выпарваюцца. Але не толькі людзі бегут. Куранятаў даводзіцца масава закупляць за мяжой. Я так магу доўга працягваць. Пра правалы са збожжам, малаком, мясам, і вы спытаеце, адкуль я гэта ведаю. На мінулым тыдні паказалі новую серыю самакрытычнага шоу «Поспехі Беларусі». Гэта другая частка моноспектаклю, калі ў першай Лукашенко хвацка выкрыў усе правалы айчыннай прамысловасці пад уласным кіраўніцтвам, то ў гэтай раскрыў гледачам усе таямніцы. Усё цёмнае закуліссе нашай сельскагаспадарчай мафіі. Слухачы яго інакш і не скажаш. Так што адсуньце, калі ласка, дзяцей ад экранаў, а самі запарце гарбаты, сядьце як мага ямчэй і вазьміцеся за нешта як мага мацней. Мы говорим про белорусскую экономику просто. Поехали. Нарада гэтая была прысвечаная сельскай гаспадарцы цалкам, так бы мовіць, комплексна. Але ёсць адна тэма, што бярэ за душу. Адгадаеце, якая? Вы маеце рацыю. Пра тое самае, пра могілкі хатных жывёлінаў. Вялікае прывітанне Стывену Кінгу. Глядзім. В 1923 году по линии борьбы с коррупцией и экономическими преступлениями каждое 5-е преступление касается сферы АПК. Преобладают преступления, связанные со служебным подлогом. Увеличилось количество краж. Кроме того, в этом году при контроле движения скота возбуждены 104 уголовных дела, выявлены приписки. 2000 голов скота – это в основном хозяйство с наибольшим количеством падежа. И такая картина по всем областям. Например, в Любани, Минской области, не знаю даже как назвать этих людей, дошли до того, что изымали
Из скотомогильников туши падшего крупного рогатого скота разделывали их и продавали на мясо в кавычках населению. Доложите, какие меры приняты. Практически в каждом хозяйстве нарушаются требования технологических регламентов. Нет комбикормов, имеют место системные нарушения технологий. В 2023 году падеж крупного рогатого скота достиг максимального значения за историю статистических наблюдений и составил 122,5 тысячи голов. Что это еще за нормативы такие гибели скота? Его быть не должно. Як ощущение? Сочым за руками. Гэты ветеринар патрабуе, каб паморку быдла не было зусім. І яно зразумела, памерла скацінка, форс-мажор, трагедыя. Ён патрабуе, пагражае, заклікае Бога, д'ябла, пракуратуру разам КДК, і тыя ловяць, заводзяць крымінальныя справы сотнямі. А гэты самы паморак толькі павялічваецца. Цуды. Ну і каровы, яны ж, як людзі, рэагуюць адпаведна, саботажам. Надо заставить доить коров так, как положено. Мы уже не казали про тему надоев айчынных рагуляў. І тады я арыентаваўся на 6 тысяч кілаграмаў за год на корову. Выходзіць, ситуация прыкметна горшая – 5850. Нагадаю, у суседняй Польшы 9. І гэта пры тамтэйшым капіталізме. Усё ж не аднымі коровамі жыве сельская гаспадарка. Са збожжамі у нас таксама ліха ведае, што атрымліваецца. Мы не сумели удержать уровень 2022 года. Не добрали свыше 1 миллиона тонн зерна, 63 тысячи тонн овощей и 10 тысяч тонн льняного волокна. Почти в каждой третьей организации урожайность зерна составила ниже 20% с гектара. Во-вторых, снижаются объемы внесения минеральных удобрений. Не проводится полный комплекс защитных мероприятий на посевах сельскохозяйственных культур. Наглядный пример. На поле близ деревни Красная Нива 40 гектаров проведен сев смеси ярового ячменя и овса без внесения фосфорных удобрений по неубранным камням и бытовому мусору. Значительная часть семян оказалась просто на поверхности не заделана. Тут пытанняў у мяне два. Першае. Летась у Беларусі ураджай з улікам рапсу быў 8,6 мільёнаў тоннаў. Но кепскае было надвор'е, падвяло. Праўда, чаму ў Літве ў той жа год ураджай склаў 7 мільёнаў тоннаў? Вы тую Літву на мапе бачылі? Яны ж выміраюць на сваім лапіку зямлі. Ну, уключыце БТ, калі не верыце. У рэчаіснасці там на збожжы зарабляюць часам больш за мільярд. У мінулым годзе экспарт збожжаў быў 1 200 мільёнаў долараў. А мы з усімі нашымі крэпкімі плановымі хозяйственнікамі мусілі купляць збожжа ў Расіі. У нас што? Настолькі розныя умовы надвор'я з Літвою. Горная града падзяліла Беларусь і Літву. Ці мусоны з пасатамі не даюць падняцца выключна беларускаму каласку. Што ж трасса такая адбылося? Но другое пытанне драбнейшае. Гэта як так атрымліваецца, што вось гэты самы загадчык ведае, што ідзе і вядома, калі трэба сеяць. Ну, жыта там, кавуны ці пшаніцу. А вось падпарадкаваныя не ў курсе. І адкрыта яму шкодзяць. Чым гэты кіранічы парадокс можна растлумачыць, ну, на 30-м годзе кіравання. І, дарэчы, пра кавуны. А што ў нас там з бахчавымі? Яны на нарадзе неяк не прагучалі. Памятаеце, мы збіраліся гадаваць уласныя кавуны і дыня, імпартазамясціць, так бы мовіць. І нават у кожным раёне дзесяткі гектараў пад гэта вылучылі. Заглохла тэма, а шкада. Трэба, мусіць, у прокуратуру напісаць, каб прасачылі, ацэнілі эффектыўнасць выдаткаваных грошай. Однако в прошлом году травяных кормов заготовлено только 91% к программным показателям. Но чтобы решить проблему с кормами, надо прежде всего решить проблему силосных траншей. Роман Александрович, хоть умрите, но в течение этого года все корма должны заготовлены быть, особенно травянистые, кукурузные силосы и прочее, в нормальные хранилища. Надо уходить окончательно от этих курганов, и как это когда-то закладывали в какие-то рвы, естественные ямы и прочее.
30 минимум процентов кормов, если нормально их положить, в такие ямы естественные, мы теряем. Ведаеце, што такое сіласныя гэтыя самыя траншеі? Гэта проста яма ў поле. Я пра тое, што ад іх трэба адыходзіць, чую ўжо гадоў так 25 ад гэтага ж самага аграстратэга. Ну, вядома, у нас жа бітва за ўраджай, як тут без траншеяў і флангавых удараў студэнтамі, якіх сагналі ў поле замест параў. Давайце ўсё ж паглядзім на лічбы. Чаго ж патрабуе кіраўнік Калгасу Беларусь ад уласных падначальных і што ёсць сёння? Зробім мы гэта, як звычайна, ля нашай дошкі у асноўным выпуску атмасферы на YouTube-канале Белсат Ньюс. А пакуль працягнем атрымліваць асалоду ад прагляду. Ну і вядома, кадры. З імі там на сяле, канешне, бяда. Кадровый дефицит – это, пожалуй, системообразующая проблема отрасли. Недостаток руководящих кадров рабочих профессий сегодня составляет порядка 10%. Ветеринаров, зоотехников – 15%. Конечно, мы немало делаем для привлечения молодых людей в сферу АПК. Вузы, СУЗы выделяют целевые квоты и готовят специалистов всевозможных профилей и уровней. Им предоставляются льготные кредиты, доплаты и доступное жилье. Как я уже говорил, сколько их в итоге закрепляется на рабочих местах. Передо мной цифры. На местах остается не более половины молодых специалистов. Преступление. И ведь требования по отработке у ребят жесткие. 5 лет. Значит, вопрос в условиях труда, невысоком качестве сельской среды, самореализации и заработки. Ну, хто гэтага не ведае? Што ўся мілата, вось гэтая вясковая беларуская пастараль, дзе сытыя, задаволеныя маладыя сяляне сеюць, дояць, выконваюць план, што ўся гэтая мілата існуе толькі ў запаленых глуздах прапагандыстаў. У рэальнасці ж людзі адтуль проста бягуць. На пачатку кіравання Лукашэнкі ў вёсцы жылі каля 3 мільёнаў людзей. Зараз 1 800 000. Куды ж яны ўсе падзеліся? А прыгадваеце, мы там аграгарадкі будавалі, цэлыя праграмы адраджэння сяла называлася. Ну і дзе гэта ўсё? Выходзіць, проста выкінулі грошы. І хто ж гэта зрабіў? Ну вядома ж, падначаленыя. Гэта ж яны шкоднікі, горшыя за Байдена з Ціхановскай. Закостенели, привыкли отдавать команды и даже не контролируете, особенно председатель райисполкома. Я вас вообще не вижу. Вы выпадаете из обоймы вертикали. Не вижу вас. Это губернатор так работает, где вообще в разы падеж увеличился. Спрашиваю, как так? Он мне отвечает: да, Александр, вы не переживайте, мы по кварталу все выровняем. Я до сих пор не могу понять, как можно выровнять по кварталу что-то или показатели, если погибли уже телята. Вдумайтесь, к различным видам ответственности за это ежегодно привлекается более 10 000 должностных лиц. Возбуждаются уголовные дела. Ну, вось гэтае месца я зразумеў бы, калі б у Беларусі быў нейкі іншы кіраўнік, а цяперашні прыйшоў паўгода таму і раптам выявіў. Але ж ён усіх гэтых людзей у зале ведае як аблупленых. Ён жа іх всіх і прызначыў. І на кожнага ёсць спецыяльная папачка. Гэта ўсё ягоныя людзі. Выпускнікі акадэміі кіравання, усе як адзін. Наш гонар. Ну і маё любімае. Больш за ўсё мне спадабаўся вось гэты пасаж. Роман Александрович, мы будем гробить миллиарды рублей, вот в это вот в навоз будем загонять. Они будут воровать солярку, по домам разносить. Они будут гробить телят, поросят и прочее. И будем ссылаться, что у нас не то чума, не то птичий грипп. Гэта значыць, і тут ён усё разумее. Разумее, колькі дзясяткаў мільярдаў долараў ён выкінуў у гэтую прорву. І атрымаў натоўп з некалькіх сотняў кіраўнікоў, якія сядзяць у зале і якія даўно звыкліся з ягонымі істэрыкамі і зусім на іх не зважаюць. Проста з задавальненнем жаруць ягоныя грошы. Ну, Лукашенко ж думае, што ўсе грошы ў Беларусі ягоныя. І яны жаруць у прамысловых маштабах штогод. Гэта ж зусім не першы яго выступ. Такія прыступы ў яго раз на некалькі гадоў.
Калі чарговым разам ён успамінае пра тое, як ён хацеў. Я хацеў выбудаваць вертыкаль, дзе ён галоўны, камандуе, а ўсе выконваюць. І каб каровы, як у Нідерландах, і трактары не горшыя за нямецкія, і механізатары, маладыя, усмешлівыя, і даяркі тут побач кланяюцца, дзякуюць, разам з каровамі. А тут такое. І вось раз на пару гадоў пнецца ён нешта зрабіць. Выскоквае на трыбуну і крышыць, пагражае камусьці. А тыя ў зале слухаюць, ківаюць, вельмі спраўна запісваюць нешта. Потым ён супакойваецца і забываецца. Да наступнага разу. Толькі часам успомніць, патэлефануе зайцу ці русаку і строгім голасам: «Выконваеце?» Яны ў адказ: «Вядома, ваше правасхадзіцельства, як жа?» Ён і зноў супакойваецца. А што рабіць? Да нічога. Не трэба нічога рабіць. Сельская гаспадарка такая ж галіна, якая і ты або гандаль. Ёю не трэба камандаваць і вызначаць за яе. Яна сама ўсё зробіць, як у Літве, у прыватным парадку, без кіраўнічых указанняў. Будзе толькі лепей. Няма ў Еўропе ніводнага кіраўніка краіны, які б дадумаўся праводзіць селектарныя нарады з фермерамі, з нагоды пасяўной ці уборачнай. У бітве за ўраджай яны наогул не ўдзельнічаюць. І чамусьці не галадаюць там. Нідзе. Гэта не звязаныя паміж сабою рэчы. Тым больш, што ў Беларусі дасягненняў няма. Беларус траціць на прадукты харчавання амаль 40% свайго даходу. Паляк – 17%. І думаць не думае пра пасяўную, пра п'яных даярак на працоўным месцы або пра праблемы сіласных траншеяў. І як ён без гэтага жыве? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч. Убачымся праз тыдзень. Прайсці праз карную сістэму лукашэнкаўскіх турмаў, бегчы з радзімы і пачынаць жыццё наноў. Гэта шлях амаль кожнага палітычнага зняволенага. Слухаючы былых вязняў, не хочацца верыць, што гэта адбываецца ў Беларусі, што гвалт і здзекі не спыняюцца. У людзей адбіраюць гады жыцця, здароўя, але вось чаго не могуць адняць прагі жыцця і веры ў будучыню. Мая каляжанка Марыля Дакуцька сустрэлася ў Варшаве з былой палітвязанкай Міяй Міткевіч. Дзяўчына адседзела 3 гады ў гомельскай калоніі. Была ў распрацоўцы, то бок супраць яе чынілі правакацыі, а цяпер яна заснавальніца танцавальнай школы ў польскай сталіцы. Вучыць людзей, дапамагае пазбаўляцца негатыву, станавіцца больш упэўненымі ў сабе праз танец. Вашай увазе урывак з інтэрв'ю з Міяй, цалкам жа яго можна паглядзець на нашым YouTube-канале. Окрестина, Жодина. Там всего хватало. У меня потом там была попытка самоубийства, и они все равно меня долбили и долбили. Мія Міткевіч скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў і Маскоўскі дзяржаўны інстытут культуры і мастацтваў. Да 2020 года працавала ў сацыяльна-культурніцкай галіне. Была арт-дырэктаркою івэнт-агенства «Нуэстра Амор». Мела кінавытворчы бізнес. 12 кастрычніка 2020 года на кватэру ў дзяўчыны правялі ператрус. Забралі тэхніку. Праз 4 месяцы Мію затрымалі. Падставою сталі 3 допісы ў сацыяльнай сетцы ВКонтакте, у якіх яна заклікала помсціць сілавікам, што чынілі гвалт супраць пратэстоўцаў. Ёй выставілі абвінавачанне ў распальванні сацыяльнай варожасці. На судзе дзяўчына прызнала віну, але толькі ў частцы напісання допісаў. Яшчэ ў кастрычніку зразумела ступень глупства ўчынку, калі вывучыла ўсю інфармацыю да канца. Таму я яшчэ тады выдаліла гэтыя пасты. Публікуючы іх, я была ў глыбокім эмацыйным ступары пасля прагляду тэкставай і медыйнай інфармацыі на тэлеграм-каналах. Аднак я апублікавала іх для сябе, не пераследавала мэты нашкодзіць каму-небудзь. Суд палічыў раскаянні Міі няшчырымі, і ў траўні 2021 года ёй прысудзілі 3 гады зняволення. Пакаранне дзяўчына адбывала ў гомельскай жаночай калоніі. Па сканчэнні тэрміну яна выехала з Беларусі. Цяпер Мія жыве ў Варшаве, дзе адкрыла сваю школу танцаў.
Привітання. Здравствуйте. Мія, скажи, калі ласка, чаму ты вырашыла працягнуць займацца творчасцю ў замежжы і наколькі гэта было складана? Ну, я решила продолжать то, что я делаю хорошо, то, чем я занималась всю свою жизнь. Наколькі было складана пачаць наноў? По-новому, ну, да, наверное, было тяжеловато. Ну, наверное, больше, с какой-то эмоциональной стороны, то есть как бы после вот всего пройденного. Где-то было, ну, нарушена эта вот эмоциональная стабильность, да, то есть когда ты вроде как веришь в себя, вроде как и не веришь в себя. Танцам може навучыцца кожны. Я вот, да прыкладу, магу нечаму навучыцца за такі каротенькі перыяд, вось пакуль мы знаходзімся тут у цябе ў школе. Ну, да, я думаю, да. Покажешь? Конечно. Мия, расскажи, чему ты зараз будешь меня учить и что я буду уметь? Ча-ча-ча. Я хочу показать тебе ча-ча-ча стандартный ход. Без всяких усложнений, без всяких суперповоротов. Ча-ча-ча так и называется, потому что мы делаем 3 шага. 1, 2, 3. И теперь у нас идет приставной. 1, 2. И 1, 2, 3. И назад. 1, 2. Я сейчас не требую от тебя крутить там бедрами или еще что-то, потому что понимаешь, что это первый раз. Теперь мы идем в сторону. 1, 2, 3. Поворот. 1. К себе нога. Ага, 2. Отходим. 1, 2, 3. 1, 2. В общем-то, вот такой вот шаг. Самый простейший шаг, это, ну, по начальному такому этапе. Я не веду, наколькі это здаецца простым, насамрэч это супер складана. І я могу сказаць, што сапраўды працуюць мышцы ног, мышцы спины. Ну, по крайней мере, я вельмі напружана, я разумею, быть больше расслаблены. Нет, как раз таки, да, надо держать спину и как бы, макушкой пытаться достать до потолка. И то есть, ну, все это с руками делаешь, поэтому, естественно, держишь как бы все в напряжении. Да, ну и вот эти шаги, ты же натягиваешь пальцы, естественно, у тебя прям тянется все. Ну так, але пра што мы калі размаўлялі, што даюць танцы, забылі яшчэ, што вельмі моцна працуе галава. Карацей, я шчыра скажу, я першы раз, гэта складана, але вельмі захапляльна, рэкамендую. Шмат хто сутыкнуўся ў 20-м годзе з гвалтам, рэпрэсіямі, ціскам. У тым ліку ты за 3 напісаных допіса ў соцсетцы да цябе прыйшлі спачатку з вобшукам, так? Да. Скажы, як гэта было? Они там ко мне приходят, а я вообще не дома была. То есть, ну, как бы я вообще находилась на работе. И я сижу, ну, разговариваю, а заранее, до этого еще в лайфе была акция какая-то на подключение сим-карт. Я подключила себе и своему, коллеге и другу по совместительству сим-карту. И он ко мне из другого кабинета прибегает, кричит: «Мия, какой-то кошмар, тебе тут кто-то звонит, кто-то из этих», и показывает меня. Я не понимаю, что он хочет, а он бедный в ужасе. Глаза эти беженые. Господи, там что, Люцифер позвонил или что? Ну, короче, беру эту трубку. Понимаю, а он тоже так представился, этот Никоненко, настолько быстро, что даже я только успела понять, что это какой-то оперуполномоченный. Чего оперуполномоченный? Кого? Свои лысины, что ли? Ну, типа, непонятно. Прибегаю, а у меня возле подъезда стоят 3 тихаря, на этаже 2. Тут захожу в квартиру, дверь нараспашку, короче, они как у себя дома ходят. 2 тихаря в квартире. Я такая думаю, так, что-то пошло явно не так. В этот момент он мне достает уже скриншот моей страницы, такой: «Это ваш?» Я: «Ну да, моя». Он говорит: «Вы писали что-то?» Я говорю: «Нет». Ну, как бы первое время, ну, изначально я, решила идти в несознанку, говорить, что типа нет, это не я, меня вскрыли. Але тебе тады не забрали? Нет. Яны забрали толькі твою тэхніку. Ці ты разумела, што так просто яны ад цябе не адчэпяцца? Ну, я знала, что меня посадят. Я просто не думала, что это будет 3 года. Я все-таки рассчитывала на 2,5. Вот, ну, на самом деле. Я просто на тот момент думала, ну, 5 лет потолок, значит, дадут где-то золотую середину. Это уже на момент СИЗО. То есть изначально я понимала, что меня закроют и, скорее всего, как бы поддержат там в СИЗО. Потом, конечно же, все изменится, мы победим 100%, как бы. Вот, там, я не знаю, нас спасут, и мы все будем свободны. Но, как бы, получилось, как получилось. У адным са сваіх інтэрв'ю ты казала, што другі раз, калі да цябе прыйшлі, ты признала свою вину, але под ціскам. Что они тебе казали? То бок, як яны змусили тебя? Ну, Никоненко мне тогда сказал, что у меня вообще родные на улицу выходят, и с ними всегда может произойти все, что угодно. И, ну, я же реально понимала, что мои родные на улицу выходят. Я сказала, что если, ну, как бы вопросов нет,
То есть я признаюсь, но вы моих родных вообще трогать не будете. Ну, просто забудете о существовании моей семьи. Он сказал, хорошо, договорились. Я говорю, да, хорошо, я писала. На суде ты частково признала вину толькі за тое, што ты размясціла гэтыя пасты, так, і казала пра тое, што калі асэнсавала гэты ўчынак, ты іх выдаліла, так, і, маўляў, не было гэтай мэты нанесці камусьці шкоду. Але суддя Алена Шилько не поверила у тое, што ты раскаялася, і вось, як ты ўжо казала, вынік 3 гады, так? І ў той жа момант, да прыкладу, тая Алена Шилько асудзіла праваабаронцу Насту Лойку, пра якую мы ведаем, яна пра гэта заяўляла проста падчас следства, падчас суда, пра тое, што яе катавалі электрашокерам, так? Яна таксама Шилько скіравала Алеся Пушкіна, мастака, у калонію, дзе, на жаль, ён памёр. Наколькі ёй даваліся проста гэтыя рашэнні признать, что человек... Архипросто. Это не человек. Это, мне кажется, просто... Ну вот... Я забыла фамилию германской эсэсовцы, которая просто сдирала кожу с Жень. Вот это Шилько. Вот это Шилько. И, к слову, вот люди, которые работают в системе, они смеются над политзневоленными, которые были убиты. И это вызывает не просто какую-то злость или ненависть. У меня это вызывало просто дикое желание подбежать и головой просто об эту решетку ударить. Но... Естественно, всегда себя останавливаешь, потому что это статья, потому что это как бы, ну, по факту, да, для них это радость, для них это счастье, ну, как бы, очередной экстремист там как бы пострадал, ха-ха-ха, как прекрасно. А Шилько – это как раз-таки тот самый луч, который, мне кажется, вот если бы ей дали возможность расстреливать, она бы лично это делала. Причем она бы это делала просто с улыбочкой. Она дает с таким чувством удовлетворения эти срока, как будто бы мы лично ей что-то плохое сделали. Ну, детей ее убили, например. Якраз напярэдадні даведаліся пра смерць шостага, прынамсі, пра якога мы ведаем, што гэта 6-й палітвязень, так, бо ён не быў прызнаны палітычным, гэта Александр Клініч. І ты сама знаходзілася вось у той гомельскай жаночай калоніі, дзе, да прыкладу, сядзіць Марія Калеснікава, так? І мы ведаем, што яна таксама патрапляла ў бальніцу па стане здароўя. Няўжо не было ніякага перапалоху? Няўжо у людзей сапраўды не спужаліся, што, ну, мусіць жа быць за гэта нейкае расследаванне, адказнасць? А не было расследавання. То бок зусім і ніякай рэакцыі? Со стороны политических заложниц была реакция, потому что, ну, как бы мы все очень сильно переживали. И когда она пришла на фабрику, когда мы ее увидели, ну, прям как груз души. Но она уже тоже очень давно. И как бы самое страшное, это когда ты не знаешь, что нужно. Когда ты не знаешь, что нужно и что надо как бы сделать, чтобы тебя наконец-таки оставили в покое. И вот, к сожалению, она из тех людей, которые идейный, да, и то есть как бы у нее прямо на лбу написано. И это видят оперативники, да, то есть и, собственно говоря, ну, не думаю, что... Ну, как бы ее каким-то образом сделают так, чтобы ей там прям легко жилось, к сожалению. Хотя солнце сияет даже из закрытого помещения, поэтому как бы мы, ну, как бы я и очень сильно переживаю за других людей, у которых очень большие срока. И, ну, боюсь, что они могут не выйти. Я акурат і хацела спытаць, што з улікам простое, што ты
прайшла і сама бачыла, як ставіцца, і што ніякага клопату, ды нават няма ніякага жадання так перажываць, думаць пра гэтых людзей там унутры сістэмы, бо адказнасці за іх няма ніякай, што б з імі не здарылася. Ці не стане так, што гэта будзе не апошні выпадак? В смысле смерти? Так. Думаю, не опошний. Ну, потому что, понимаешь, тут такая ситуация, что есть люди, у которых очень большие срока, они в списке террористов, и у них нет ничего, да, и как бы, ну, реально от холода можно умереть, да, то есть реально от голода можно умереть. Поэтому, думаю, это не первый и не последний. Мія, а ці задумалася ты калі-небудзь, што вернешся ў Беларусь? Ну, я уверена, что я вернусь в Беларусь. Я в этом, как бы не сомневаюсь. Просто, как бы... Я даже, если честно, в своих розовых мечтах думаю, что это будет даже в этом году, как бы. Вот. Ну, по крайней мере, как пойдет. Но... У меня есть очень, скажем так, много планов, и как бы я стараюсь сейчас выяснить, как действовать правильно, к кому обращаться. Вот. Но то, что режим падет 100%, если они еще и не начнут выпускать политзаключенных, а продолжат их убивать, то, ну, как бы, на самом деле сейчас вот у них тоже такой момент, что им нужно выбрать, да, нужно 10 раз подумать, потому что, ну, если продолжится и дальше такой геноцид, то можно аж как бы так и очень сильно пострадать. Мія, дзякуй вялікі табе за гэтую размову, за твою шчырасць і такую адкрытасць. Магу толькі як бы папрасіць цябе распавесці коротка, калі можна, як людзям, якім хочацца займацца танцамі, які знаходзяцца тут у Варшаве, знайсці цябе, прыйсці ў твою школу і там запісацца на твае курсы. Ну, они мне могут позвонить, они могут мне написать в Инстаграм, в Телеграм, куда угодно. Меня, ну, я как бы есть везде, поэтому как бы подписанная Мия Миткевич везде, поэтому как бы, собственно, с этим проблем вообще нет. Ну и мы запрашаем тым, хто хоча подцянуть свое тело, поправить эмоцыйны стан, да и просто знайсці для сябе нейкі новы досвед, забаўку, да, вось Мію у яе школу танцаў. Спасибо. Такі быў гэты тыдзень, а ўжо на наступным у пятніцу міне 38 гадоў з моманту чарнобыльскай трагедыі. Разбурэнне рэактара 4-го энергаблоку чарнобыльскай атамнай электрастанцыі стала найбуйнейшай тэхнагеннай катастрофай. Радыеактыўная хмара накрыла перадусім тэрыторыі Беларусі, Украіны ды Расіі. Мільёны людзей апынуліся на забруджаных землях, больш за 100 тысячаў эвакуяваныя. Прынамсі 4 тысячы выпадкаў хворых на рак шчытападобнай залозы было зарэгістравана ў 90-е гады сярод тых, каму на момант аварыі не было і 18 гадоў. Александр Лукашенко пры гэтым усяляк адкідаў небяспеку забруджвання, загадаў займацца сельскай гаспадаркай на гэтых тэрыторыях, а пазней і ўвогуле насуперак грамадскай і міжнароднай думцы пабудаваў са шматлікімі парушэннямі Астравецкую АЭС, якая гэтак і не запрацавала як след. У жаданні быць ядравай дзяржавай да мірнага атаму дадаў і вайсковы. Пуцінская тактычная ядравая зброя ўжо можа быць у Беларусі. Жыцці і бяспека беларусаў ніколі не былі для ўзурпатара істотнымі. Гадавіна трагедыі на ЧАЭС – гэта нагода памятаць пра ахвяры і тое, што пазнейшыя злачынства рэжыму павінны быць некалі разлічаныя. Сергей Падсасонны, да сустрэчы ў эфіры.